Усім прывітанне яшчэ раз, з вами по-ранейшаму Зміцер Лукашук, і мы працягваем абмяркоўваць падзею Беларусі і за яе межамі, прычым працягваем абмяркоўваць не проста так, а ў сумесным праекце. Сумесны праект беларускага пэна і еўрарадыё. А ўсё з-за чаго? З-за таго, што набліжаецца уручэнне чарговай прэміі імя Ежы Гідройца. Дарэчы, цырымонія уручэння літаратурнай прэміі імя Ежы Гідройца за 25 год адбудзецца 15 лістапада 25 года, адпаведна, о 19 гадзіне у еўрапейскім цэнтры салідарнасці у Гданьску. Так што думайце, рашайцеся і едьце, кай ласка, калі вам няма чым заняць сябе, а гэта вельмі такая адметная падзея, літаратурная прэмія, беларуская прэмія. Дарэчы, хто там будзе, мы ўжо часткова прадстаўлялі нашим слухачам і гледачам, таму што ладзілі эфіры, да прыкладу, з Сергеем Дубаўцом і распавядалі пра яго кнігу намінанта, кніга-намінантка гэтай прэміі «Занзібар. Сталенне маладой душы». Таксама была у нас у эфіры Югася Каляда, і мы размаўлялі пра яе кнігу «Перамена месцаў». Потым быў публіцыст і былы кіраўнік беларускай службы радыё Свабода Александр Лукашук з кнігай адпаведна «Там, дзе няма цемнаты, радыё Свабода» была Анка Упала. Ну і нарэшце дайшла чарга да, можна сказаць, самага адметнага, ну, а аднаго з самага адметных, каб ужо не ўсіх так крыўдзіць адным махам. Просто з гэтым чалавекам мы даўным-даўно знаёмы, разам з'елі не адзін пуд усяго самага рознага, не толькі солі, скажем так, але і цукру, і чагосьці можа быць яшчэ. Такім чынам, сустракайце, пісьменнік, краязнаўца, бард, што адметна, нават песню пра нацыянальную ідэю напісаў. Зміцер Дзядзенка. Прывітанне, Зміцер. Добрый дзень, Зміцер, добрый дзень гледачам і слухачам. А гаварыць мы будзем пра яго кнігу. Зараз вот табе трэба ўзяць у руку так і дэманстраваць. Кніга называецца «Гульні Цырцэі». Бачце? З жабкай на вокладцы. Не жабка тая, вот якая ёсць на ледзь не ў кожным доме у Варшаве і не толькі ў Варшаве, а вот жабка такая літаратурная, якая дзесьці можа быць вобраз Цырцэі і увасабляе сабой. Зміцер, дарэчы, Зміцер такі хітры чалавек. Ён напярэдадні эфіру абвесціў конкурс сярод сваіх прыхільнікаў, прыхільніц на лепшае пытанне, якое яму зададуць. І што самае адметнае, яму задалі гэтае пытанне. У ходзе нашай размовы я буду іх цытаваць, а не толькі свае задаваць, а магчыма, нават ён падвядзе вынікі гэтага конкурсу і пераможцу. Бадай, што не конкурс усё-таки быў, а просто прапанова дапамагчы вядоўцу. Бачце, як увілівае, толькі я хацеў сказаць, можа быць, ён прэзентуе, там, падорыць кніжку сваю. Не, говорит, тут жа ж, раз, у бок, говорит, ніфіга, не конкурс гэта быў. Але, давай пра кніжку. Я калі хаця бы там зразумець, у якім стылі, жанры, ці як тут правильно сказаць, напісаны гэты твор, ужо чуў пра тое, што гэта там і нейкі гістарычны крымінал, ці крымінальная гісторыя, беларускі нуар, пашляціна, там, ці як, чаго толькі не чуў. Як ты сам ацэньваеш, вызначаеш? Мы з выдаўцом вырашылі, што это будзе ўсё-таки жанр рэтра-крымінал называцца. Рэтра, таму што падзеі адбываюцца стагоддзя таму, а крымінал, ну, гэта хутчэй мая была прапанова. Як для мяне, то дэтэктыўная лінія тут не настолькі важная, не настолькі, ну, скажем, мяне яна не зусім задавальняе як аўтара, каб быць паўнавартасным дэтэктывам. Гэта хутчэй такі крымінал, то бок роман з нейкай дэтэктыўнай завязкай. Ну, то бок ты не хочаш быць вот таким вот вузким нейкім там чалавекам. Вот дэтэктывы, ты вот тут сабе, тут табе не просто дэтэктыў, тут табе і крымінал, тут табе і нуар, тут табе і гісторыя. А нуар гэта
стылістыка падачы. Гэта не столькі жанр, колькі менавіта сам па сабе стыль. То бок вот тое, што у рэцэнзіі там адзначалі пра нейкія такія жорсткія нізавыя сцэны, вот это нуар. Давай уже шчыра, что это за такое, знаете, увиливание чарговое, жорсткие низовые сцены, что это конкретно? Там кишки там на подлозе, там крывища, там вообще все. Прыкладна так, не до такой ступені, як у Тарантіна ў фільмах, бо там моцна адчуваецца тое, што журавінавы сок, што называецца, кіношнасць. Так, труп з усімі належнымі характарыстыкамі. А можно вот чисто акадэмічны інтарэс, а вот каб вот это все описать, вы вот дзе гэтыя вот брали конкретное, вот чтобы паглядзець і описать, ці як это было, ці фантазія хорошая? Труп не браў. А шо рабіў? Сакрэт. Я не буду кухню зараз тут раскрывать до такой ступені. То есть абмяжуемся вітальней. До кухні не дойдзем. Не дойдзем хіба што. Пры напісанні кніг ніхто не пацярпеў. О. Ну, хоць за гэта дзякуй. Я на пачатку самай размовы не там просто там, каб прыцягнуць увагу наших слухачоў, ужыў слова пашляціна. Ну, конечно, не пашляціна, але эратычныя сцэны, як мне рассказывалі, бо я сам не чытаў, прысутнічаюць. Прычым опісваюць так, што на тоненькага так вот гэтыя... На мяжы фолу там да. было агучана. Ну, я перафразую там для наших слухачоў і гледачоў нармальнай мовы, а то там на мяжы фолу, по тоненькаму так прайшоў паміж пашляцінай і эротыкай. Ну, значыць, атрымалася. Но яна прысутнічае ўсё ж таки там. Так. А это таму, што крымінал, ці таму, што гісторыя, а вот 100 гадоў таму, ну як вот без гэтага? Гэта таму, што нуар. Адно з пытанняў, якое Змітру задалі яго прыхільнікі з прыхільніцамі, не ведаю, каму канкрэтна належыць аўтарства гэтага пытання, но тым не менш, гэта не я так звяртаюся за панібрацкі да яго, мы ж вот бачыце, вельмі так высокаінтэлектуальную размову вядзем, а тут так папросту. У цябе даволі падрабязна апісаныя не толькі другасныя персанажы, але нават тыя, хто сустракаецца па тэксце толькі ў адным эпізодзе. Не было думкі напісаць штосьці больш вялікае па аб'ёме, каб было дзе разгарнуцца тым другасным і персанажам трэцяга плану. Бо неяк шкада, персанаж цікавы, чакаеш яго гісторыю далей, а тут аблом. Няма. У мяне ёсць некалькі ранейшых рэтра-крыміналаў, і у гэтых рэтра-крыміналах дзейнічаюць таксама персанажы, которые згадваюцца тут. Гэта не той выпадак, як у, скажем, Агаты Крісці, так, дзе Пуаро там со сваім спадарожнікам Гастынгсам, там, альбо у Конан Дойла Шерлок Холмс з Ватсонам, там падарожнічаюць, сустракаюць розных людзей. Гэта хутчэй варыянт Анаре де Бальзака з ягонай чалавечай камедыяй, дзе у розных творах адны персанажы то выходзяць на першы план, то становяцца другаснымі, там трэцяпланавымі, іншымі. Я сябе цешу надзею, што ў мяне атрымліваецца такое больш-менш, ну, скажем, калі не цэльнае, то хаця б больш-менш блізкае да цэльнага палатна той эпохі 100гадовай даўніны, рэвалюцыя, пасля рэвалюцыі, зноў жа там розныя тэмы, розныя персанажы, але яны такія прысутнічаюць у розных творах.
Дмітрий, давай ўжо больш тады сур'ёзна, ўсё ж таки да самога твора, але ад пачатку яго. Як ввогуле нарадзілася тэма? Гэта нейкія веданне мясцовай гісторыі таго горада, адкуль ты паходзіш. Гэта просто там ну нейкае там занурванне можа быць у архівы. То есть вот як нарадзілася ідэя? Я дуже люблю гісторыю свайго горада, я свой горад творча вельмі люблю, і гэта асновай для гэтай гісторыі стала публікацыя ў часопісе «Аршанскі маладняк» 20-х гадоў. Была такая арганізацыя пісьменніцкая ў 20-е гады «Маладняк». У Воршы была філія гэтай пісьменніцкай арганізацыі. Дакладней, там дзве такія часткі былі ў Воршы і ў Горках, але лічылася як бы адна. Окей, не важна. І ў часопісе «Аршанскі маладняк» была публікацыя. Я даўно гэты часопіс чытаў, а тут неяк узяўся быў перачытваць пару гадоў таму і нечакана для сябе пабачыў, па-моему, называлася «З гісторыі піонер руху» на Аршаншчыне. Там расказвалася абсалютна такая феерычная гісторыя пра тое, як на пачатку 20-х гадоў у Воршы з'явілася такая дзіцячая імперія з імператарам, са сваімі калоніямі, з войскам, грашыма, поштай, грамадскімі працамі, базарам, банкам. Карацей, вот абсалютна такі паралельны сусвет, дзіцячая дзяржава. То есть реальная дзяржава, гэта не нейкі такі вот твор мастацкі, які быў абсалютна рэальная. Калі меркаваць па подпісе аўтара гэтага тэксту, гэта нехта са сваякоў імператара, кіраўніка гэтай дзяржавы. Калі правильно памятаю, зараз Гурэвіч прозвішча. Вось. І заканчвалася вся гэтая... зноў-такі, там была нават спроба паўстання ў гэтай дзяржаве антыкаланіяльнага. Вось. Заканчвалася вся эта гісторыя, увесь гэты артыкул тым, што, маўляў, а вось потым все гэтыя дзеці ўступілі ў піянеры, і вот гэтая дзяржава была пачаткам піянерскага руху на Аршаншчыне. І я так раскрыў рот, думаю, ой, як цікава яны павярнулі. З аднаго боку дзяржава, імперія, там захоп, калоніі, все такое, а потым раз, і аказваецца, гэта былі піянеры. Я быў агаломшаны. Потым мне вся эта гісторыя стала падабацца яшчэ больш. Вось. І, ну, уласна, з гэтай гісторыі нарадзілася вось такая кніга. Ну, гісторыя сапраўды. Асабліва, вот, бачыце, мне вот так спадабалася, што гэта ўсё было ў 20-е гады. І паўстанне ў 20-е гады. Правда, 100 гадоў таму. Але вот нейкія паралелі такія, ведаеце, адразу ўзнікаюць. То бок мы прыходзім да высновы, што піянерскі рух, як мінімум на Аршаншчыне, гэта як бы трансфармаваныя нейкія такі з нізавыя ініцыятывы. Не з рымскай, канешне, імперыі, але з аршанскай, як мінімум. Так. Ну, бо гэта апісвалася не як нейкі бойскаўцкі рух, які перарос, а менавіта вот такое мясцовае. Прычым, як пісаў аўтар, большасць дзеячаў у гэтай дзяржаве складалі дзяўчаты. Ага. Але імператар быў хлопец. То есть, как бы, фемінізм амаль перамог, но не до конца. Амаль. Ну, я разумею, вот ты пачытаў такую гісторыю, якая дзесьці нешта нагадвае, некая фантазійная, ну, тым не менш, можа быць і сапраўды рэальная, ну, дзесьці можа быць нейкімі гіперболамі, тым не менш. І як ты пайшоў далей? Вот ўсё ж таки мы гаворым не пра дзіцячую імперыю зусім, а ўсё ж таки пра дэтэктыў у пэўным сэнсе, крымінал
То есть як далей рухаліся твае вот думкі, як яно вот как бы у гульні цэрцэі перарасло? Ну, калі рабіць, калі пісаць было б цалкам пра гэтую дзіцячую гісторыю, гэта атрымалася б нешта кшталт, магчыма, атрымалася б нешта кшталту уладара мух. Па-першае, другасна, па-другое, не цікава. Мне было цікава паглядзець, як гэтая гісторыя, як гэтая дзіцячая дзяржава магла спалучыцца, існаваць разам са светам дарослых. Вот. Там адбываюцца падзеі, которые злучаюць гэтыя два светы, дзве дзяржавы, і я не буду спойлерыць. Я разумею, что табе так вельмі цяжка, ты вот как бы хочаш і расказаць з аднаго боку, з другого боку не хочаш спойлерыць. Добра, тым не менш, так, перш чым мы перайдзем до нас до працягу, дзе твою кнігу набыць можна зараз? Толькі праз камунікат. Камунікат шоп праз інтэрнэт, альбо на выставах, на продажах, дзе камунікат прадае, на той же самой прадмове. Карацей кажучы, дзе ўбачыце Ярослава Іванюка, кіраўніка камунікат.орг і выдаўца ось Змітра Дзядзенкі, адразу падскоквайце і гаварыце гульні цэрцэі, і вам, можа быць, якая-нибудь зніжкавая фраза ёсць такая. Мне не давалі пароль, не даверылі. Ага, то есть вы вот как бы не прайшлі б там у гэтую імперыю. Тым не менш, дарэчы, у Варшаве сапраўды хутка зараз у галаве лічбаў дата ўнімаля, хуткім часе будзе прадмова. У лістападзе будзе у Познані і у Варшаве. У наступным месяцы будзе ў Познані і ў Варшаве, можна зайсці паглядзець фестываль прадмова, фестываль інтэлектуальнай кнігі прадмова, можна паглядзець даты, гарады і там сустрэцца. Але ёсць выдатная магчымасць, я думаю, што там таксама будуць прадавацца кнігі, а гэта я кажу пра Гданьск, про еўрапейскі цэнтр салідарнасці, дзе 15 лістапада адбудзецца цырымонія ўручэння літаратурнай прэміі імя Ежы Гідройца. Цырымонія ўручэння літаратурнай прэміі, цырымонія ўручэння прэміі Змітру Дзядзенка. Можна так нават сказаць, таму што я буду хварэць за яго. Ты за ўсіх хварэеш. За цябе больш за ўсё, бо мы ж з табой столькі ўсяго рознага там з'елі, як я ўжо сказаў, за гэтыя гады. Так, перестань мяне смешыць, мы разговариваем про сур'ёзныя тэмы. Зміцер, я вось шчыра прызнаюся, кнігу Змітра я не чытаў, Іванюка яшчэ не сустрэў, а сам Зміцер кнігу зажаў, не прэзентаваў. Але я чытаў рэцэнзіі, ўсё ж таки як мог, так і рыхтаваўся, і там адзначаецца, што вось менавіта гэты момант апісанне гістарычных падзеяў, там, ці скажем, каб была адпаведнасць і мовы, выказванняў і ўсяго астатняга гісторыі таго часу у цябе вельмі добра атрымалася. Гэта дзякуючы чаму? Ну вот ты рыхтаваўся да інтэрв'ю, ты чытаў, я таксама чытаў, я рыхтаваўся, я чытаў класікаў Гарэцкага, Зарэцкага, іншых пісьменнікаў той эпохі, для таго, каб неяк вот, па-першае, цайтгайст, дух эпохі улавіць, па-другое, каб лексіку, бо уласна за 100 гадоў лексіка моцна змянілася. Зараз ніхто не кажа, там, прынамсі, у літаратурнай норме галавар банды, верхавод, там, атаман і г.д. А тады вот менавіта галавар, там, картыжнік, а не карцёжнік. І іншыя падобныя рэчы, вот такія дробныя, которые дазваляюць проста неяк трошку так перанесціся ў тую эпоху.
Але ці не трэба наадварот адаптаваць под сучаснае разуменне, тому что ведаеш, мы-то со свайго дзяцінства ведаем шмат словаў таких, якія цяпер сучаснаму дзіцячу асфальта і горада скажы і айфона со смартфоном, і он будзе глядзець на тебе, лыпаць вачымы і казаць: да ладно, слово картыжнік не зразумеюць. Ну, можа быть, що ж іх взять, ну. Калі глядзяць на дискавы телефон і думаюць, як же ж ім карыстацца. Я ж не злоўжываю, я гэтую лексіку ўжываю менавіта для таго, каб тэкст ажывіць, каб зрабіць яго цікавейшым, а не для таго, каб паказаць, якія крутыя з пантамі і ведаю, як казалі 100 гадоў таму. Ну, насамрэч, ён круты з пантамі, але тым не менш рыхтуецца, што самае галоўнае, рыхтуецца адказны чалавек, да эфіру таксама рыхтуецца. Вот у адрозненні ад Югасі той же самай, пры ўсёй павазе, якая кнігу не змагла паказаць на экран хаця бы, ён не толькі паказаць прыйшоў, але і закладкі там зрабіў, каб што-небудзь прачытаць на ўзе. Давай вот што-небудзь такое, каб вот, ну, такое, як это кажа, замануху такую, каб зацікавіць людзей, каб яны так, ж цікава, як это ўсё гучыць, што там далей было? Давай так. Зараз. Ну, па-першае, у кніжцы шмат цытат, не толькі цытат з тагачаснага фальклору, припевки, песни, вот. Пошленькие, вот, якія пошленькие, там я, калі рыхтаваў, я знайшоў у зборніку «Беларуская народная творчасць», которую Акадэмія навук выдавала, просто обалденную припевку, як бы акадэмічнае выданне, там, по-моему, ці не самы канец савецкіх часоў яшчэ ты зборнік. Бенче здоровы кумпяки, до відзення млека, бо вся крев большевики bardzo недалеко. Я не мог, конечно, не ужыць гэтую припевку. Я яе сабе ўзяў, альбо там «Уся советская власть на курыной ножцы, всю пшаніцу за граніцу самі на картошцы». Так. Першы цягнік пра станцыю Ворша на маскоўска-брэскай чыгунцы прайшоў 24 верасня 1871 года. Саму станцыю, якая размяшчалася за 3 вярсты ад горада, пачалі будаваць у траўні 70-га. Пабудова чыгункі, асабліва станцыі, вельмі моцна дапамаглі аршанскім жыхарам. Праўда, не ўсім, а толькі тым, хто меў уладу або неяк спрычыніўся да пабудовы. Аршанскі ўчастак чыгункі будавалі з нізкаякасных матэрыялаў. Увесь баластавы слой быў з дробнага пяску, укладзеныя шпалы пераважна яловыя, рэйкі з неякаснай сталі. Пацярпелай пры пабудове была не толькі чыгунка. Праект чыгуначнай станцыі прадугледжваў пабудову шашы ад яе да горада. Але па просьбе гарадскога галавы, спраўніка ды некаторых іншых уплывовых аршанцаў замест пракладкі шашы будаўнікі забрукавалі некалькі гарадскіх вуліц. Акурат на гэтых вуліцах жыла гарадская эліта. Так супала. Час мінаў, на месцы першага драўлянага вакзала ўзнік цэгляны будынак, станцыя разрасталася, вакол яе з'явіліся жылыя дамы чыгуначнікаў, а потым і не толькі іхныя. Але да горада ўсё адно заставаліся амаль тыя самыя 3 вярсты. Менавіта па гэтай дарозе ад горада да станцыі ехалі ў пралётцы пешка з раманам. Як расказваў на допыце змардаваны Веславух, на станцыі служыў ягоны паплечнік Гальцоўскі, колішні мозг банды. Менавіта да яго наступнага і вырашылі заявіцца чэкісты. Баяліся, што Гальцоўскі можа скарыстацца чыгункай і ўцячы, даганяй потым ветру ў поле. А што было далей? Замануха. Вы даведаецеся, калі набудзеце кнігу з метра на сайце Камунікат.орг альбо Камунікат.шоп. Камунікат.шоп, так.
альбо падчас якой-нибудь кніжнай выставы альбо кніжнай падзеі кшталту фестываля інтэлектуальнай кнігі прадмовы, ну альбо уручэнне прэміі літаратурнай прэміі Ежы Гідройца за 25 год, якая адбудзецца 15 лістапада о 19 гадзіне ў еўрапейскім цэнтры салідарнасці у Гданьску. Зміцер, вобразы чэкістаў, наколькі ўсё ж такі атрымалася ну не опісаць іх з нейкім, вот як ты это любіш, таким здзеклівым цынізмам? Я з якім здзеклівым цынізмам? Я люблю людзей. Ну чэкісты ж яны не людзі. Ды розныя яны там. Вось гэты малады чэкіст Роман Васільчук, ён у мяне і паказаны як чалавек, які праходзіць пэўны шлях ад такога больш-менш наіўнага да закаранелага такога пражжонага. Ён у мяне у іншых ужо больш сталым выглядзе дзейнічае у іншых раманах, там «Великая пролетарская сексуальная рэвалюцыя» і іншых. Там ужо такі пражжоны чэкіст, а тут менавіта хацелася паказаць гэты шлях, як з юнака у нечым такога шчырага, наіўнага вырастае менавіта чэкіст. Ага. То есть, умоўна кажучы, кніга гульні Цэрцэі, ну у пэўных такіх момантах, а можа і не толькі ў момантах, гэта ведаеш, як быў этот зорныя войны, а зараз нас там вяртаюць вот, а вот да зорных войнаў гэтых вот было яшчэ як вот як то стаўленне адбывалася, там пачатак, умоўна кажучы, там перад гісторыя. Я ж кажу, што ў мяне гэтыя персанажы, яны такія скразныя. Вот гэта можа быць у пэўным сэнсе адказ на першае пытанне, працяг адказу на першае пытанне ад гледачоў, якое я задаваў, ці слухачоў, ці проста прыхільнікаў, пра тое, што каб хочаце прасачыць пэўныя вобразы, трэба ўзяць увесь творчы набыт. Да, усю анталогію, можна так сказаць, творчасці Змітра Дзядзенкі перачытаць. А ў якім парадку тады чытаць? У адвольным. Так як это у адвольным? А то атрымаецца, ты спачатку пачытаеш пра вялікую сексуальную рэвалюцыю, а потым... Нічога страшнага не здарыцца. Гэта не так. Зрэшты, нават таго ж самага Акуніна з ягоным Фандорыным можна чытаць у адвольным парадку. Яны не... Ну, яны толькі храналагічна паміж сабой звязаныя, гэтыя часткі. Нешта адбываецца раней, нешта пазней. Умоўна кажучы, гэта як серыял, але ў кожнай серыі такі свой сюжэт закончаны. Так. Вот так вот. Вот як працуюць. А вы кажаце, Таранціна, вот тут круцей за Таранціна. Пытанне такое: якая літаратура больш важная сёння? На злобу дня той жа аўтафікшн аб падзеях, аб перанесеных траўмах, асэнсаванне таго, што адбылося, ці аўтары не павінны бегчы за падзеямі, яны павінны ствараць тое, што для іх сёння падаецца важным, бо ж калі лічыць, што мастацтва вечнае, дык мо варта і думаць пра вечнае. Чаму? Дзядзенка піша рэтра-дэтэктывы, пакуль вот тут якія тэмы чакаюць, а? Ну, магчыма, таму што Дзядзенку цікавей пісаць рэтра-дэтэктывы, рэтра-крыміналы. Насамрэч важна і адно і другое. Для тых жа штатаў у перыяд Вялікай дэпрэсіі Галівуд з ягонай фабрыкай мрояў зрабіў вельмі вялікую працу, вельмі вялікую карысць прынёс тым, што ствараў гэтыя самыя мроі, а не крытыкаваў неяк сучаснасць.
Таму як на мяне, то хай будзе ўсё. Не, ну яно, конечно, хай будзе ўсё, але вось ёсць ужо, да прыкладу, гульні царцэй рэтра-дэтэктыў. А што-нибудь, умоўна кажучы, ну тут ужо рэтра пакуль яшчэ не назавеш, але што-нибудь можа быць асэнсаванне, бачанне, можа быць той же самы дэтэктыў, але пра падзеі 20-го года гэтага стагоддзя бягучага. Вось ужо Клёк штучны напісаў пра 20-й год гэтага стагоддзя. І? Ну мы чакайце, мы зараз не пра прэмію гідройца на 26-й год. Это не 26, это на 25, па-першае. А па-другое, ну як бы ёсць каму пісаць. Я кажу на 26-й год прэмію за 25-й год можна было бы вот разглядаць чарговы раз Змітра Дзядзенку з кнігай пра 20-й год. Дэтэктыў не зусім рэтра, а пра падзеі, там, скажем, вот тагачасныя. Звычайна тое, што я пішу пра сучаснасць, беларускім выдаўцам вельмі не падабаецца, як і беларускім рэдактарам. Гэта чаму? Не дараслі они яшчэ да? Я не ведаю, чаму не падабаецца, я не магу за іншых людзей даваць тлумачэнне, але як я пісаў пра сучаснасць памфлет «Званковы кароль, віновая паня», дык не ўдалося нідзе, нават не на адным літаратурным рэсурсе яго апублікаваць. Ён быў апублікаваны на іншым сайце, не літаратурным. Вот так, ну, а можа это сведчанне того, што апярэджвае свой час. Язык у мяне злы. О, а я ж про это заўсёды казаў. Ён, бачыце, тут спрабаваў тут паказаць, какое мы тут вот краязнаўца, там що. Насамрэч, дарэчы, злы язык, яно для літаратуры справа, в прынцыпе, добрая, не? Для літаратуры, можа, добрая, для выдання незручна. Я да чаго? Усё ж такі, вот як атрымалася стрымаць свой злы язык у апісанні тых же самых, я не ведаю, чекістаў ці іншых вобразаў, як атрымалася паказаць, што чалавек, ён не толькі там аднабока, там цёмны, дрэнны, свалата, свіння, але можа спалучаць у сябе і анёла і свінню. А я не ведаю. Ну, атрымалася неяк. Майстэрства. Скажы ўжо так. Талент не прап'еш. Ну, асабліва з улікам таго, што не п'е, наколькі я ведаю. Часта. У мяне было, калі я пачаў пісаць, я зразумеў, што я пішу раман пра здраду. Бо ну, для мяне, так, не для мяне. Гісторыя воршы пачалася са здрады. 1067 год, першая згадка пра воршу, гэта згадка пра тое, як кіеўскія князі падманам, здрадзіўшы свайму слову, захапілі ў палон Усяслава Чарадзея. Вось. Мне стала цікава распрацаваць гэтую тэму здрады, і там у мяне сапраўды шмат хто менавіта вот хтосьці здраджвае там сябрам, хтосьці здраджвае жанчынам, хтосьці камусьці яшчэ, хтосьці продкам. То бок вось гэта гісторыя здрады, яна так адбілася на ўсёй гісторыі воршы. Ну, пачалася са здрады, вот потым вот працягвалася. Не на ўсёй, там у гісторыі воршы шмат гераічных падзеяў, шмат славутых постацяў, як той же самы Караткевіч Владимир Семёнович. Вот так вот, да, часам бывае. Зміцер, чаму ўсё ж таки не атрымалася гэтую кнігу выдаць у Беларусі? О, гэта
яшчэ одна прыгожая гісторыя, про якую можна было б пісаць. Яшчэ да таго, як я ўжо напісаў кнігу, але шукаў, пытаўся, дзе як выдаць. Хацелася выдаць у Беларусі, бо колькі б мы чаго б ні казалі, але асноўная маса чытачоў гэта ўсё-такі людзі ў Беларусі. Мне б хацелася, каб мяне чыталі там. Я скантактаваўся з чалавекам з выдавецкай сферы і спытаўся, ці змагу я, напрыклад, у дзяржаўным выдавецтве выдаць кнігу, дзе згадваецца бело-чырвона-белы сцяг. Чаму ўзнікла пытанне? Я на той момант ужо ведаў, што пры выданні класіка нашай літаратуры узніклі пытанні. Класік ужо памерлы, але пры выданні збору ягоных твораў узніклі праблемы з артыкуламі, з тэкстамі 90-х гадоў, дзе ён з захапленнем піша пра бело-чырвона-белы сцяг. Што ў рэдакцыі, што у людзей, якія рыхтавалі да публікацыі, як бы узніклі праблемы, таму што нельга. У маёй кніжцы ёсць такі эпізод, дзе фігуруе бело-чырвона-белы сцяг у дастаткова нейтральнай сітуацыі. І таму я спытаўся, ці можна гэта будзе, калі сцяг не будзе названы фашысцкім, як цяпер у Беларусі прынята. Сам я на той час таксама жыў у Беларусі яшчэ. Чалавек мне сказаў, што не, гэта не пройдзе у дзяржвыдавецтве ні ў якім выглядзе, бо будуць пільнаваць. Адпаведна, такія ж самыя, напэўна, нават большыя праблемы былі б у прыватным выдавецтве, якое ўзялося б, калі ўзялося б за публікацыю. Таму я пачаў шукаць выдаўца за мяжой. Я звярнуўся да аднаго з выдаўцоў. Ён сказаў: «О, выдатна, цудоўна, бяру. Толькі зараз я заняты, і мы гэта апублікуем, надрукуем праз 3-4 месяцы». Я кажу: «Цудоўна». І праз 3 месяцы я да яго звяртаюся, пытаюся, на якім там этапе ўсё. Ён кажа: «Забыў. Давай, кажа, я яшчэ раз пачытаю». І праз пару тыдняў мне адказвае: «Не, кажа, не пойдзе гэтая кніжка, не бачу я ў ёй перспектывы». Тады я задумаўся, што мне з гэтым рабіць. Мне дапамагла Наталья Русецкая з Інстытуту беларускай культуры, Інстытут беларускай кнігі, прабачце. Яна прапанавала, кажа: «Напішы сінопсіс, я прапаную каму з выдаўцоў на эміграцыі, на замежжы». Ужо хто на эміграцыі, хто не. Яна прапанавала Іванюку з камуніката, і ён за ідэю гэтую хапіўся. Кніжка была падрыхтаваная там літаральна за пару месяцаў. Я дуже ўдзячны рэдактару, которая рабіла гэтую кнігу. Яна вельмі добра папрацавала. На жаль, не магу назваць ні рэдактара, ні першых чытачоў, якія мне дапамагалі таксама працаваць над гэтым тэкстам. Такая сітуацыя, такое жыццё. Да, усе мы разумеем. Добра, Зміцер, давай, можа быть, на заканчэнне таксама пытанне ад тваіх прыхільнікаў з прыхільніцамі, але з пераходам на тэму ўсё ж таки можа быць планаў. Мода на мемуары сярод беларускіх літаратараў. Як наконт паддацца тренду і выдаць свае? Альбо ўвогуле пра планы. Так, пра планы. Пачнем
з нядаўніх падзеяў. На мінулым тыдні Нобелеўскі камітэт абразіў і пакрыўдзіў 2 чалавек. Мяне і Трампа. Не выдаў нам Нобелеўскія прэміі. Трампу не выдаў прэмію міру, мне не выдаў літаратурную. Таму мемуары хіба што пасля таго, як Нобелеўскі камітэт папросіць прабачэння і выдасць мне прэмію. Я так разумею, вы з Трампом зараз аб'яднаецеся і пойдзеце адзіным фронтам. Галантарэйшчык і кардынал – гэта сіла. Извините, товарищ кардинал, конечно, да. Вось. Не, мемуары не планую. Тое, што зараз пішу, расказваць не буду, каб не сурочыць. Я прымхлівы ў гэтым сэнсе. У любым выпадку, дзякуй вялікі, Зміцер. Я яшчэ раз раю ўсім нашим слухачам і гледачам здабыць сабе гэтую кнігу. А я як раю. Як раеш ён, знаеш? Камунікат шоп, там, альбо, калі ласка, цырымонія ўручэння літаратурнай прэміі імя Ежы Гідройца за 25 год адбудзецца 15 лістапада о 19 гадзіне ў Еўрапейскім цэнтры салідарнасці ў Гданьску. Дзеля літаратурнай прэміі, удзелу ў мерапрыемства, дзеля того, каб з літаратарамі там пазнаёміцца, узяць аўтографы, набыўшы там на месцы іх кнігі. А ўвогуле у Еўрапейскім цэнтры салідарнасці выдатны музей салідарнасці, дзе, дарэчы, ёсць беларускамоўная экскурсаводка. Можна ўвогуле правесці час двойчы, тройчы, 3 ў адным задавальненне атрымаць ад усяго, ад літаратуры, ад кніг, ад музея, ад экскурсавода по-беларуску. Таму, калі ласка, сачыце за літаратурнымі навінкамі, прысутнічайце на беларускіх мерапрыемствах, чытайце беларускія кнігі, найперш Змітра Дзядзенкі. Вот як гульні, цырцэі, калі ласка, а ўвогуле ўсю яго анталогію раю набыць. Можна пачытаць на камунікаце на сайце. Вот так вот. Там не ўсё, праўда, але шмат. Дзякуй вялікі яшчэ раз. Ну што ж, вось наш праект фактычна сумесна з беларускім пэнам і міжнародным саюзам беларускіх пісьменнікаў завершаны, таму што, як я ўжо сказаў, буквально праз пару дзён 15 лістапада будзе ўжо цырымонія ўручэння. Мне было вельмі прыемна самому пазнаёміцца, пагаварыць з нашымі літаратарамі. Ну, што праўда, з усімі я быў і так знаёмы ўжо з тых, хто прынамсі быў у нас у эфіры. Але тым не менш, дзякую вам яшчэ раз. Да сустрэчы, жыве Беларусь. Дзякуй.